На Белсаті новини. Коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю. Лукашенко поставив завдання, Міністерство оборони виконало. Белорусское ноу-хау, турель для знищення безпілотників презентували Віктору Хреніну на оперативному зборі командного складу Узброєних сил. Сістэма ўяўляе сабою 4 аўтаматы Калашнікава на турэлі. Імаверна, дзякуючы гэтаму, можна ажыццяўляць агонь з 4 руляў адначасова. Неабходнасць распрацаваць айчынныя дроны і сістэмы супрацьдзеяння ім з Лукашэнкам абмяркоўвалі падчас наведвання обуз лясноўскага палігону на Берасцейшчыне ў верасні. На мяжы з Літвою затрымалі 3 беларусаў. Іх быў самаробны беспілотнік і катапульта для яго запуску. Пакуль затрыманым пагражае адміністратыўны працэс, паведаміў Дзяржаўны памежны камітэт. Затрымалі беларусаў у Пастаўскім раёне за 12 кіламетраў ад мяжы з Літвою. Дрон вынялі. Сёлета ў красавіку набыў моц указ Лукашэнкі, паводле якога забароненым стаўся ўвоз, захоўванне, абарот, эксплуатацыя і выраб беспілотнікаў, а таксама выкарыстанне для іх паветранай прасторы Беларусі без адпаведнага дазволу. Швецыя ўпершыню выдала пашпарт замежніка беларусу. Дамоўленасць пра тое, што нашыя грамадзяне, якія праз пераслед на радзіме не могуць звярнуцца ў консульствы Беларусі за мяжою, атрымаюць прызнанне пратэрмінаваных беларускіх пашпартоў, стала магчымай праз намаганне кабінету Святланы Ціханаўскай і народных амбасадаў. Гэтак выглядае шведскі пашпарт замежніка. Дакумент пацвярджае асобу і дазваляе мінаць дзяржаўныя межы. Указ, які забараніў беларусам, што жывуць за мяжою, карыстацца паслугамі консульстваў, Лукашенко падпісаў у верасні 2023-го. Прынамсі, адзін чалавек пацярпеў у выніку абстрэлу Кіева. Упершыню за 73 дні расійская армія нанесла камбінаваны удар ракетамі і дронамі па украінскай сталіцы. Атака на Кіеў адбылася ўначы і раніцаю. Паветраны ўдар доўжыўся больш за 2 гадзіны. Паводле старшыні гарадской вайсковай адміністрацыі Сергея Папка задзеялі крылатыя ракеты паветранага базавання, балістычныя ракеты КН-23 і КН-24, Іскандер-М, беспілотнікі тыпу «Шахет» і іншых тыпаў. Зліквідаваць удалося некалькі крылатых ракет і некалькі балістычных ракетаў, а таксама да дзясятка дронаў. Дональд Трамп вызначыў кандыдатаў на галоўныя пасады ў новай адміністрацыі. Крэсла міністра абароны зойме ветэран амерыканскай арміі і вядоўца Fox News Піт Гексет. На чале CIA будзе экс-старшыня нацыянальнай выведкі Джон Рэдкліф. Дэпартамент эфектыўнасці ўраду разам узначаліць былы кандыдат на прэзідэнта Вівейк Рамасвамі і прадпрымальнік Ілон Маск. Дэпартамент эфектыўнасці дзяржаўнага кіравання ЗША – новае міністэрства, якое будзе ажыццяўляць барацьбу з бюракратыяй, марнатраўнымі, як іх назваў Трамп, выдаткамі, скарачэннем лішніх правілаў і рэструктурызацыяй федэральных агенцтваў. Джон Рэдкліф быў галоўным выведнікам ЗША з канца траўня 2020 года да таго, як Трамп пакінуў сваю пасаду ў студзені 2021. Нядаўна ён быў сустаршынём Цэнтру амерыканскай бяспекі, аналітычнага цэнтру, што адстойваў пазіцыю Трампа і кансультаваў яго ў пытаннях нацыянальнай бяспекі падчас сёлетняй прэзідэнцкай кампаніі. Гэтаксама адметна, што з новым міністрам абароны Пітам Гексетам, у адрозненні ад іншых кандыдатаў, прызначаных у адміністрацыю, Трамп апошнім часам не сустракаўся. Расія зноў спісала пазыкі краінам Афрыкі. Гэтым разам на суму 20 мільярдаў долараў. Пра гэта паведаміў намеснік кіраўніка расійскага МЗС Міхаіл Богданаў. За які менавіта перыяд спісаныя гэтыя грошы не ўдакладняюць. Паводле дыпламата сродкі перакіроўваюць на праекты развіцця паводле праграмы рэфінансавання і нібыта будуць выкарыстаныя для рэалізацыі сацыяльна-эканамічных праектаў. Раней у ліпені 2023 года Пуцін на саміце Расія-Афрыка заявіў, што Крэмль спісаў афрыканскім партнёрам 23 мільярды долараў даўгоў. І вернемся ў Беларусь. Непамятлівасць ледзь не каштавала жыхара Бабруйску аўтамабіля. Прыпаркаваная ля пад'езду Honda заехала ў возера. Інцыдэнт адбыўся на вуліцы Інтэрнацыянальнай. Бабруец не знайшоў аўтамабіля на паркінгу. Націснуўшы на бірульку аўтасігналізацыі, ён зразумеў, што Honda ў вадаёме. Выцягнуць аўта дапамаглі вадалазы таварыства выратавання на водах і працаўнікі МНС.
Ролтон вярнуўся на паліцы беларускіх крамаў. Разам з локшаною і пюрэ хуткага прыгатавання ў продажы з'явіцца і ўся лінейка прадукцыі расійскага вытворцы. Фотаздымкі пастановы Міністэрства аховы здароўя пра адмену забароны на ўвоз, захоўванне і рэалізацыю прадукцыі Maravan Food Central апублікаваў блогер Мерскі Кокобай. Яна датаваная 11 лістапада. Прыкладае блогеры здымкі локшаны хуткага прыгатавання разам з рахункам. Дата продажу 12 лістапада. У кастрычніку Міністэрства аховы здароўя забараніла продаж ролтону ды іншых прадуктаў згаданай расійскай фірмы. У пюрэ вытворцы знайшлі бактэрыі кішачнай палачкі. Спадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся на канал, калі вы жывеце не ў Беларусі, і заставайцеся ў курсе апошніх падзей разам з Белсатам. У мяне на гэтым уся інфармацыя, падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20 ў аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.